Добрый дзень, паважаныя сябры! Вас вітае настаўнік гісторыі і грамадазнаўства Доцішскай сярэдняй школы Русялевіч Алена Романовна. Як сказаў брытанскі дзяржаўны дзеяч, гісторык, празаік і паэт Томас Бабингтон Макалей, поэзия делает человека разносторонним, математика проницательным, естествознание глубоким, мораль серьезным, логика и риторика способным защищаться, а история делает человека мудрым. Я запрошаю вас наведать лабораторию мудрости, центр моей профессийной творчести, кабинет истории и грамадазнаўства нашей школы. Усе школьные кабинеты розныя, не падобныя адзін да аднаго, але менавіта тут пачынаецца знаёмства навучэнцаў з вучэбным прадметам, праходзіць школьнае жыццё. Заходзячы сюды, вучань трапляе ў асяроддзе, якое стварае ўмовы для асэнсавання гісторыі як нацыянальнай і агульначалавечай каштоўнасці. Таму ў кабінеце няма нічога выпадковага, пачынаючы ад зялёнага вугалка і заканчваючы Канстытуцыяй Рэспублікі Беларусь. Выкарыстанне сучасных аздабляючых матэрыялаў, мэблі, тэхнікі, удалай каляровай гамы не толькі стварае максімальны камфорт, але дапамагае звязаць гісторыю з сучаснасцю. Аптымальны варыянт працоўнай прасторы кабінета мяркуе раздзяленне на зоны для калектыўнай, групавой, парнай і самастойнай і індывідуальнай працы навучэнцаў. Працоўнае месца настаўніка складаецца з дзвюх зон: традыцыйнай, на якой можна размясціць неабходныя дакументы, і сучаснай, інфармацыйнай, якая абсталявана персанальным камп'ютарам з выхадам у інтэрнэт, шматфункцыянальнай устаноўкай, калонкамі, што дазваляе укараняць сучасныя адукацыйныя тэхналогіі ў адукацыйны працэс. Асоба інтарэсу навучэнцаў выклікае прадметны стэнд, на якім пастаянна абнаўляецца інфармацыя. Кабінет – гэта працоўнае месца і творчая лабараторыя настаўніка. Тут пракладаецца шлях для паспяховага вывучэння прадметаў сусветная гісторыя, гісторыя Беларусі і грамадазнаўства, павышэнне выніковасці і эфектыўнасці працы. У гэтым дапамагае нарматыўнае прававое забеспячэнне адукацыйнага працэса і вучэбна-метадычнае напаўненне кабінета, дыдактычны і раздаткавы матэрыял, навукова-мастацкая літаратура, вучэбныя дапаможнікі, контурныя карты, атласы, матэрыялы для падрыхтоўкі да алімпіяд, экзамена, цэнтралізаванага тэсціравання, правядзення кантрольна-ацэначнай дзейнасці, прадметныя навукова-метадычныя часопісы. У вугалку даследчыка прадстаўлены даследчыя працы, з якімі навучэнцы выступалі на раённых і абласных навукова-практычных канферэнцыях. Знаёмства навучэнцаў з гісторыяй адбываецца не толькі на уроках, але і на факультатыўных занятках, пазакласных мерапрыемствах, падчас прадметнага тыдня, паходаў, экскурсій. Падрабязная інфармацыя пра кабінет змешчана ў пашпарце кабінета. Як сказаў Бернард Шоу, у гэтым свеце поспеху дабіваецца той, хто шукае патрэбныя ўмовы, а калі не знаходзіць, стварае іх сам. І я са сваімі вучнямі ствараю такія ўмовы працы ў кабінеце, якія дазваляюць нам дабівацца поспехаў і пакараць новыя вяршыні школьнага алімпу. Аб выніковасці нашай дзейнасці сведчаць шматлікія дыпломы і граматы, сабраныя ў папку нашых узнагародаў.
Аб выніковасці маёй педагагічнай дзейнасці гавораць шматлікія ўзнагароды, партфоліо, абагулены вопыт, адкрытыя урокі, трансляцыя вопыту ў сродках масавай інфармацыі і навукова-педагагічных часопісах. Спадзяюся, мы зацікавілі вас нашым насычаным школьным жыццём. Таму запрашаем у госці. З радасцю падзелімся вопытам. До новых сустрэч!